Вітаю вас, паважаныя чытачы кніжкі Любові Сівуравай «Робіць Янка выцінанку». Мяне завуць Наталя Сухая, я мастачка. Рабіла ілюстрацыі для гэтай кніжкі ў тэхніцы выцінанкі. А сёння я навучу вас выразаць выцінанкі, лекалы якіх вы знойдзеце ў канцы кніжкі. Вы можаце выкарыстаць як самі старонкі, так і зрабіць з іх вось такую ксеракопію. Вам спатрэбіцца аркуш з кніжкі альбо ксеракапіраваны, а таксама нажнічкі маленькія і вялікія. Яны павінны быць зручнымі і вострымі. Зараз мы будзем выразаць кляновы лісток. У вас у кніжцы тут ён будзе, як прыклад, каляровы, а на ксеракопіі вось мы маем такую выяву. Нам трэба скласці аркуш па пункцірнай рысе. Для гэтага мы кладзем яго на стол, на паверхні стола. Акуратна прымяраемся, каб патрапіць, каб не перакасіць, а роўненька патрапіць на нашу рысу. І калі ўсё добра, мы тады адціскаем пальчыкамі альбо вушкам нажнічак, каб якасны быў наш згін. І пачынаем абмалёўваць спачатку знешні контур. Мы для гэтага можам выкарыстаць вялікія нажніцы, таму што тут даволі вялікія крокі робяцца. Рыса адмыслова не вельмі тонкая, каб паўтараць яе было лёгка. Калі мне не вельмі падабаюцца гэтыя нажніцы, я магу адразу іх памяняць на меншыя. Магу ўвогуле павярнуць і пачаць выразаць вось адсюль, каб мае надрэзы сустрэліся. І так, кляновы лісточак мы вынялі з фону. І цяпер будзем яго аздабляць. Вы бачыце, што тут некалькі рысаў яшчэ. І мы можам кляновы лісток скласці яшчэ, як быццам бы мы сняжынку выразаем, так? Паспрабаваць так выразаць. Вось такім чынам. А можам кожную вось паасобку. Вось тут і вось тут. Тут я таксама выражу кавалачак. Вось. І тут таксама выражу кавалачак. Я магу круціць, вярціць лісток так, як мне трэба. Вось. А што ж рабіць з гэтымі трохкутнічкамі? Скажаце вы. А я раскажу. Адзін са спосабаў гэта зрабіць надрэз, але не да канца. Вось такім чынам. Так, бачыце, яно трымаецца, не адвалілася. А потым зрабіць два надрэзы, каб трохкутнічак вываліўся. Калі мы наклеім наш лісток на фон, то нашага надрэза, вось гэтага, які зараз бачны, не будзе бачны. Такім жа чынам можам паступіць тут, з гэтага боку зрабіўшы надрез. Альбо зрабіць пракол нажнічкамі, калі яны ў вас вострыя. І сярэдзінкі, вось такім чынам. Всё паўтарыць. І яшчэ раз. Дзірачка, пракол. Намацваем контур і ідзем па контуру. Всё, трохкутнічак выпадае. Вы можете заўважыць, што дзесьці я недакладна патрапляю в контур, да? Гэта не страшна, таму што калі мы зараз разгорнем, опа, на правым баку нашых хібаў не будзе бачна. Яны засталіся ўсе там.